Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Працягнем абмеркаванне з экспертам нашым, з гісторыкам і палітычным аглядальнікам Александром Фрыдманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый дзень, спадар Зміцер, вітаю. Ну, першым мы пачнем, бо навінаў вельмі шмат і вельмі яны ўсе важныя, цікавыя і дзесьці, конечно, такія шакуючыя. Я адразу нагадаю ўсім, калі хтосьці гэтага яшчэ не зрабіў, подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра і, безумоўна, на YouTube канал «Адкажем за свет». Спасылачкі ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыма, так што заходзьце, стаўце свае падабайкі, націскайце на званочак і расшэрваеце, але датычна гэта не толькі з YouTube канала спадара Александра, але і YouTube канала Еўрарадыё. Калі ласка, будем рады вашим каментарам і вашим подпискам. Ну і донатам, калі ёсць у вас такая магчымасць. Спадар Александр, давайте пачнем з такой агульнай, сусветнай, можна сказаць, навіны, якая у той ці іншай ступені, але закранае усіх, ну ці закране, калі гэта сапраўды, што там далей з гэтага будзе. А і зараз вы нам пра гэта раскажаце. Чаго чакаць ад мірнага пагаднення паміж ЗША і Іранам, паміж Трампам і вось хто там з таго боку подписываў. Пакуль насамрэч вельмі цяжка адказаць на гэтае пытанне, бо няма акалічнасцяў гэтага пагаднення. Ёсць толькі інфармацыя, якая прыходзіць з іранскага боку, ёсць інфармацыя, якая прыходзіць з амерыканскага боку. Яна досыць супярэчлівая і пакуль асабліва незразумелая. Ну, гэта, канешне, так, напэўна, этапная падзея ў тым сэнсе, што бакі дамовіліся распачаць перамовы наконт лёсу іранскага ядзернага праекту, і гэтыя перамовы будуць ісці 2 месяцы наступныя, 60 дзён, магчыма, яны будуць працягнуты. Но гэта такое пытанне, якое пакуль застаецца адкрытым. Што будзе на сённяшнім узроўні? Выглядае так, што Армузскі праліў будзе адчынены, і ў свайго боку амерыканцы таксама здымуць блакаду, то бок гэты крок будзе зроблены. Хутчэй выглядае так, што ў гэтым напрамку справа ідзе. Як яно будзе далей, што будзе з санкцыямі супраць Ірану, ад якіх санкцый амерыканцы будуць адмаўляцца і за што? Пытанне таксама наконт вайны ў Ліване, ці будзе яна працягвацца, як будзе рэагаваць Ізраіль, таксама пытанне, якое застаецца адкрытым. Застаецца адкрытым пытанне ўвогуле, якое тычыцца і урана, тых запасаў урана, якія ў Ірана засталіся, што будзе з імі, будуць яны аддадзеныя, ці што будзе з гэтым узбагачоным уранам і іншае. Пытанне іранскіх ракетаў, яно зараз увогуле адышло на другі план, на трэці план, яно не ўздымаецца на дадзены момант. То бок пытанняў засталося куды больш. Калі разглядаць гэту сітуацыю дадзены момант, у моманце, то выглядае гэта, канешне, не дрэнна для сённяшніх іранскіх уладаў. Яны захаваліся, то бок рэжым у Іране захаваўся. Трамп, канешне, шмат можа размаўляць пра тое, што гэта ўжо іншы рэжым, гэта іншыя людзі. Так, гэта сапраўды, хутчэй за ўсё, іншыя людзі, якія сёння вырашаюць лёс Ірана, але што тычыцца рэжыму, гэта па-ранейшаму рэжым ісламскай рэвалюцыі. Так, там ідзе пэўная эвалюцыя гэтага рэжыму. Корпус стражаў ісламскай рэвалюцыі, корпус ахоўнікаў ісламскай рэвалюцыі адыгрывае зараз у Іране ключавую ролю. Усё так, але да нейкай дэмакратызацыі, каб рэжым змяніўся карэнным чынам, гэтага не адбылося і пакуль відавочна не адбудзецца. Яшчэ адзін поспех, відавочны поспех для Ірану, гэта пагаршэнне стасункаў паміж Ізраілем і Злучанымі Штатамі. У іх з самага пачатку былі розныя мэты ў гэтай вайне. Ізраільцяне жадалі дабіцца змены гэтага рэжыму. У Трампа былі куды больш сціплыя меры. Ну, зараз тая дамова, якая можа быць для Ізраіля, з ізраільскай перспектывы, хутчэй за ўсё, гэта выбар паміж дрэннай і зусім дрэннай дамовай. Такая дамова, калі яна будзе, гэта зусім не тое, на што разлічвалі. Бо ізноў жа яна можа палепшыць эканамічную сітуацыю для Ірана, яна можа адкрыць новыя магчымасці для таго, каб выдаткоўваць грошы на Хезбалу, Хамас і іншых сатэлітаў
гусітаў і іншых партнёраў Ірана. Вось невідавочна, што Іран адмовіцца ад свайго ядзернага праекту, невідавочна, што ён не будзе працягваць працу над ім, іншае. То бок Іран хутчэй за ўсё ў якасці пагрозы для Ізраіля захаваецца. А вось Злучаныя Штаты паступова страчваюць, відавочна, Трамп ўжо кажа пра гэта, цікавасць да таго, што адбываецца на Блізкім Усходзе. Ну і тая крытыка з боку ЗША, якая ідзе на адрас Ізраіля, наконт метадаў, якія Ізраіль выкарыстоўвае ў баявых дзеянняў, наконт ізраільскай аперацыі ў Ліване, гэта для Ізраіля вельмі такі непрыемны момант. Што тычыцца Трампа, то мяркую, што ягоны падыход прагматычны. Паспрабавалі, насамрэч перамагчы не атрымалася, але ўсё роўна абвесцім, што гэта была наша перамога. Ну а далей ўжо ідём далей, шукаем новыя тэмы і новыя рэгіёны, дзе можна будзе абвесціць пра новыя перамовы. Так што пытанне пакуль я б сказаў так, падсумоўваючы, шмат адкрытых пытанняў па-ранейшаму, но што тычыцца перспектываў дэмакратызацыі Ірана, альбо пагаршэння, альбо змяншэння пагрозы, якая сыходзіла ад Ірана, то тут усё выглядае, мякка кажучы, зусім не так, як на што можна было разлічваць на пачатку гэтай аперацыі. На пачатку, калі аперацыя толькі пачыналася, і былі адпаведныя мэты, выглядала гэта больш, я б так сказал, выглядала куды больш аптымістычна з пункту гледжання амерыканскага і з пункту гледжання ізраільскага. Але ізноў жа, як заўсёды ў палітыцы, гэта этап. Вось пэўны ізраільскае кіраўніцтва гэта падкрэслівае. Пэўны этап скончыўся ў супрацьстаянні паміж Іранам і Ізраілем, але супрацьстаянне працягваецца. Ізраільскі военны эксперт, аналітык Сергей Ауслендер перакананы, што зараз, калі захаваўся ў прынцыпе рэжым іранскі, хай з новымі людзьмі, але, як вы слушна заўважылі, у прынцыпе з канцэпцыяй ідэалогіі той же самай, то ён можа быць зараз трошачку заціхарыцца, але як толькі Трамп сыдзе, увагу ад Ірана адцягнуць іншыя падзеі, з удвоенай энергіяй будзе працаваць над тым, каб здабыць сабе ядерную бомбу. І гэтага не пазбегнуць, калі не вырашыць гэтае пытанне этой ідэалагічнай канструкцыі сённяшняй Ірана. Наколькі ўсё ж таки, на ваш погляд, пагроза, што не адступяцца, будуць рабіць, а можа нават і зараз дзе-небудзь у сваіх падпольных падземных лабараторыях будуць над гэтым працаваць, ён сапраўды існуе, і якія гэта стварае пагрозы? Тут справа ў тым, што рэжым іранскі, ён лічыць сябе пераможцам. Хаця, калі паглядзець, там, якія ўдары былі нанесены, якія страты былі нанесены Ірану і ўсё іншае, ну, казаць пра тое, што вось, як яны гэта кажуць, яны перамаглі і адбылася капітуляцыя перад Іранам, ну, гэта зразумела перабольшана, безумоўна перабольшана. Але, зноў жа, калі галоўнай мэтай для гэтага рэжыму, відавочна, гэта было захавацца, і яны захаваліся, і яны лічаць, што яны перамаглі, яны будуць працягваць весці тую палітыку. Ну, можа, будуць весці сябе больш асцярожна, ўсё ж такі, як бы яны там не казалі, але тое, што перажыў іранскі рэжым за апошнія тыдні, там было досыць непрыемная была гэта сітуацыя, вельмі непрыемна. Так што пэўная асцярожнасць магчыма і будзе, але ад галоўных мэтаў, ну навошта ім адмаўляцца? Яны ж разумеюць, што пакуль яны не валодаюць ядзернай зброяй, пакуль у іх магчымасці абмежаваныя, можа гэтая гісторыя паўтарыцца. Нават калі Трамп дасць абяцанне таго, што больш не будзе ўмешвацца ва ўнутраныя справы Ірану, альбо што не будуць наносіцца нейкія, не будуць прымацца нейкія варожыя рашэнні ў адносінах да Ірана, ну хіба ж там нехта ў гэта паверыць. Гэта прамежкавы этап, і ведаючы Трампа, там стаўленне можа змяніцца, і вельмі хутка можа змяніцца. Думаю, што рэжым будзе рабіць будзе працягваць тую палітыку, якую ён праводзіў да гэтай вайны, і можа нават выдаткоўваць яшчэ больш намаганняў, каб урэшце рэшт стаць ядзернай дзяржавай і забяспечыць доўгатэрмінова сваё існаванне. Ну а што тычыцца хаўруснікаў Ірана, тую ж Хезбалу і іншыя, то гэта інструменты ўплыву. Адмовіцца ад гэтых інструментаў уплыву азначае страціць гэты ўплыў у рэгіёне.
калі будуць зняты санкцыі з Ірана, Іран зможа больш зарабляць на нафце і іншае, альбо нават здолее нейкія пошліны ўзымаць за праход Армузскага праліву. Ну гэта ўсё тое, усе тыя сродкі, якія з аднаго боку дазволяць рэжыму хаця б нейкім чынам, але палепшыць сітуацыю эканамічную, якая там па-ранейшаму гаротная, але што тычыцца простых іранцаў, яны ад гэтага шмат не атрымаюць. Гэтыя грошы, гэтыя сродкі, як далей, як і раней, будуць выдаткоўвацца на ўтрыманне рознага кшталту іранскіх проксі, а калі проксі будуць і раней і далей існаваць, то сітуацыя ў рэгіёне будзе заставацца вельмі напружанай. Без змены рэжыму ў Іране сітуацыя ў рэгіёне істотна не палепшыцца. Бо змаганне са Злучанымі Штатамі з так званым вялікім сатаной паводле іранскай афіцыйнай дактрыны і з Ізраілем так званым малым сатаной, гэта ж малым д'яблам. Гэта тое, што застаецца карэннай ідэяй гэтага рэжыму. Гэта ідэалагічны фундамент гэтага рэжыму. Адмовіцца ад гэтага ідэалагічнага фундаменту азначае паставіць уласнае існаванне пад пытанне. Думаю, што гэтага яны рабіць не будуць. Сітуацыя істотна бліжэйшым чынам не палепшыцца. І тут вельмі застаецца толькі пачуваць насельніцтву Ірана. Тым людзям, якія выходзілі на пратэсты, тыя людзі, якіх блізкія загінулі, тыя людзі, якія спадзяваліся на дэмакратызацыю Ірана. Бо гэты вось пункт гледжання, ён быў вельмі распаўсюджаны, па-ранейшаму застаецца насамрэч распаўсюджаны і сярод тых, хто марыць пра дэмакратыю ў Іране, і сярод іранскіх эмігрантаў, гэта погляд на тое, што ў пэўны момант адбудзецца вось гэты канфлікт, адбудзецца вайна паміж Злучанымі Штатамі і Ізраілем з аднаго боку і Іранам. І што гэта адбудзецца, і што ў выніку прыйдзе крах Ісламскай рэспублікі. І што Ісламская рэспубліка спыніць сваё існаванне, і Іран стане дэмакратычнай вольнай дзяржавай. Такія надзеі яны выказваліся на працягу апошніх 30 гадоў, нават больш 30 гадоў. І вось што мы атрымалі. Сапраўды, гэты канфлікт адбылася сапраўдная вайна, і нават былі заявы з боку прэм'ер-міністра Нетаньяху і з боку прэзідэнта Трампа пра тое, што рэжым павінен знікнуць і іншае. Усё гэта было сказана. Што мы бачым сёння? Сёння мы бачым, што рэжым па-ранейшаму там, вайна не прывяла да карэнных зменаў, так што ў гэтым сэнсе будучыня, дэмакратычная будучыня Ірану, яна пасунута, магчыма, на вялікі тэрмін. Магчыма, не. Хаця, ізноў жа, тут трэба з прагнозамі. Я заўсёды вельмі асцярожны ў прагнозах. Я ўвогуле асцярожны ў прагнозах, асабліва, калі гаворка ідзе пра рознага кшталту дыктатарскія рэжымы, якія нетранспарэнтныя і непразрыстыя, і многія тэндэнцыі, якія там адбываюцца, мы проста не бачым, не разумеем і не ўяўляем сябе. Тут у прагнозах трэба быць вельмі асцярожным. Паглядзім, якім будзе іранскае грамадства ў будучыні, якія там будуць праходзіць працэсы. Калі заявілі ўжо ў падпісанні гэтай дамоўленасці, Трамп адразу сказаў, што а цяпер я вось скірую сваю увагу на сітуацыю ва ўкраіне. І ўжо сёння на палях саміту G7 адбылася сустрэча з аднаго боку Трампа і Рубіо, з другого боку Зеленскага і Умерова. І Трамп сярод іншага сказаў наступнае: Расіі трэба скласці угоду. Я цяпер цалкам засяроджаны на Украіне. Чаго чакаць? Ці лічыце вы, што ўсё ж таки нарэшце Трамп пазбавіўся ад гэтага свайго незразумелага піетэта перад Расіяй і нейкай любві дзіўнай да Пуціна, і ўсё ж таки неяк па-іншаму будзе кіравацца і глядзець на гэтую сітуацыю вайны ва ўкраіне? Не, тут я гэтага асабліва абсалютна не чакаю, хаця, канешне, тое, што зараз адбылося вакол Ірана, яно таксама паўплывае ўвогуле, калі будуць гэтыя перамовы, на перамовы вакол Украіны, бо ўрэшце рэшт, калі падыходзіць з гэтага пункту гледжання, як у амерыканцаў не атрымалася, нягледзячы на ўсю гэтую ваенную моц, якая была, не атрымалася дасягнуць сваіх мэтаў.
Ну паглядзім у рэшце рэч наколькі яны дасягнуць сваіх мэтаў, але на 100% выканаць тое што яны жадалі, а чтоб там Трамп не казаў бы, ўсё ж таки думаю што ён быў бы у захапленні калі б рэжым у Іране змяніўся. Ну так ці інакш ваеннага патэнцыялу і рашучасці не тое што патэнцыялу насамрэч хапіла бы. Тут пытанне хутчэй пра рашучасць і гатоўнасць ісці на велізарныя ахвяры. Яе няма з боку амерыканскага. Вось таму і справа дайшла ў рэшце рэшт да дамоўленасцяў, якія хутчэй за ўсё будуць не вельмі недрэнна, прынамсі недрэнна выглядаць для Ірану. З пункта гледжання Расіі, і калі перанесіць гэтую сітуацыю на Расію, хаця сітуацыя прынцыпова розная, я толькі тут некалькі акалічнасцяў, якія у прынцыпе якія блізкія хачу закрануць. З пункта гледжання Трампа, напэўна, Расія павінна зразумець, што вось і зараз мае сэнс з вайной скончыць і нейкую дамову дасягнуць і абвесціць, як Трамп, дарэчы, зробіць, нягледзячы, які б там ні былі ўмовы, ён усё роўна будзе казаць пра велізарную перамогу Злучаных Штатаў. Ну вось тое ж самае, напэўна, ён бы і параіў Пуціну. Зрабі там гэтую угоду з украінцамі, ну можа яна будзе зусім не тая, якая ты жадаеш, не дасягнуў ты 100% сваіх мэтаў, як і я не дасягнуў, але скажы, што гэта была найлепшая угода, велізарная перамога і іншае. Ну Путін, гледзячы потому, што мы зараз што зараз трапляе ў публічную прастору і тыя заявы, якія робіць расійскае кіраўніцтва, Путін, падаецца, не гатовы да гэтага. Што тычыцца ўвогуле словаў Трампа, тут трэба бачыць кантэкст. А у Трампа ён змяняецца заўсёды. Ну некалькі тыдняў таму альбо там тыдзень, нават 2 тыдні таму пра што шла гаворка, хто будзе наступны пасля Ірану. Вось у Іране зараз усё скончым, Іран нас там ужо амаль усё вырашылі, будзем займацца Кубай. Зараз пра Кубу асабліва нічога не чутно. Ну зараз выйшла на першай пазіцыі у цэнтры ўвагі знаходзіцца Украіна. А чаму гэта зараз так? Ну таму што вось гэтыя заявы зробяцца ў кантэксце саміта Вялікай Сямёркі. А што адбываецца ў кантэксце гэтага саміту? Еўрапейскія партнёры імкнуцца пераканаць Трампа, каб ён больш актыўна займаўся ўкраінскім пытаннем, удзельнічаў у вырашэнні. Там гэта галоўная тэма, адна з галоўных тэмаў зараз падчас гэтага саміту Вялікай Сямёркі. І што робіць Трамп? Ён паказвае гаспадарам: так, я вас пачуў, зараз будзем займацца Украінай. Сёння гэтыя словы прагучалі, магчыма, праз тыдзень нічога такога і блізка не будзе. Таму я б тут не перабольшваў, нічога такого кардынальнага пакуль не адбылося. І галоўнае, усё залежыць у гэтым выпадку ад Расіі. Нейкай дамовы можна будзе дасягнуць толькі ў тым выпадку, калі Владзімір Пуцін пагадзіцца весці сапраўдныя перамовы. Не высоўваць свае там звышпатрабаванні, а весці перамовы. Но пакуль не выглядае так, што Пуцін да гэтага гатовы. Да гэтага зараз вернемся. Просто одно удакладненне. Вы, паколькі у нас чалавек, як мы жартуем, адказны у нас за антысемітызм, сіянізм, дзежурны по Ізраілю і гэтак далей, скажите, як так сталася, што еврэі, ну, сумесна з Ватыканам падманулі Пуціна? Ну гэта у Пуціна, конечно, хутчэй пытанне да Пуціна і да Лукашэнкі. Наколькі я разумею, тыя разважанні, якія ў яго там былі, яны былі звязаны з візітам ізраільскага прэм'ер-міністра, тагачаснага ізраільскага прэм'ер-міністра Нафталі Беннета, ягоныя перамовы з Пуціним. Эта гісторыя таксама прысутнічала і ў Расіі. Про Расіі таксама пра гэта казалі. Ну вось Лукашенко тут пачаў так паглыбляцца ў гэтым накірунку з так званым яўрэйскім лоббі, і яшчэ і Ватыкан там прыплёў да гэтага. І я сябе па шчырасці задаю пытанне: ну а з пункта гледжання Пуціна, а ці прыемна Пуціну вось такое чуць, што Пуцін там выглядае як той, якога ўсе падманваюць і іншае. Ну калі ўзяць увогуле гэта інтэрв'ю Лукашэнкі, дзе яна прагучала саудаўскаму каналу Аль-Арабія English, то бок гэта саудаўскі канал, які арыентаваны на англамоўную аўдыторыю, але перш за ўсё на тых, хто цікавіцца Блізкім Усходам альбо біяграфічна звязаны з Блізкім Усходам, выхадцы з краінаў Блізкага ўсходу, якія знаходзяцца за межамі рэгіёна, то тут Лукашенко арыентаваўся на аўдыторыю,
Ён ведае, што гэта аўдыторыя арабская ў шырокім сэнсе гэтага слова, і што з антыізраільскімі, радыкальнымі антыізраільскімі наратывамі там можна зрабіць тое, што гэтай аўдыторыі спадабаецца. Лукашенко хацеў спадабацца гэтай аўдыторыі. Гэта вельмі бачна, калі Лукашенко ў гэтым сэнсе ён чалавек вопытны і спрытны. Калі ён пачынае размаўляе з нейкімі журналістамі, калі ён размаўляе з заходнімі журналістамі, асабліва еўрапейскімі, гэта ворагі. Гэта размовы з ворагамі. Ён разглядае, напрыклад, той жа Стыў Розенберг з BBC. Для яго гэта прадстаўнік так званага калектыўнага Запада альбо Великобрытаніі. Вось ён, адпаведна, з ім так размаўляе. З амерыканцамі ён зараз размаўляе больш асцярожна. Калі ён размаўляе з расійскімі прапагандыстамі, ён размаўляе як расійскі палітык. Вось я такі, як вы. У мяне такая ж лексіка, у мяне такая ж рыторыка. Нездарма ўсе тыя абвінавачанні, абразы супраць Зеленскага апошнім часам, яны ж ішлі не па беларускім прапагандысцкім каналам. Яны ішлі ў Расіі, не ў Расіі, а для расійскай аўдыторыі, перш за ўсё. Гэтым разам канал арабскі, таму у Лукашэнкі свае ўяўленні пра тое, што гэтай аўдыторыі павінна падабацца, і таму былі гэтыя напады на Ізраіль вельмі жорсткія, што тут і марыянетка Злучаных Штатаў, і таксама тое, што у Ізраілю ўсё дазволена. Лукашенко такі пэўны час ён ішоў па лініі. У такой шэрай зоне знаходзіўся. Гэта ўжо не проста нейкія крытычныя выказванні, гэта ішло ўжо ў накірунку антысемітызма, што з Лукашэнкам здараецца, ён трапляе, вельмі часта трапляе ў розныя даклады, у розныя справаздачы па тэме антысемітызму ў свеце. Вось. А ў пэўны момант ўсё ж такі гэтую мяжу перайшоў. І там, калі пачаліся гэтыя параўнанні з Халакостам, фактычна, калі ён сказаў пра тое, што Ізраіль праводзіць на тэрыторыі сектару Газа, палітыка ваенная аперацыя Ізраіля была, гэтае параўнанне з Халакостам, ну гэта ўжо тут няма пра што спрачацца, гэта проста антысемітызм, антыізраільскі антысемітызм, які для Лукашэнкі, дарэчы, характэрны, які зразумелы, ён паходзіць з ягонага мінулага савецкага агітатара. Гэта ўсё наратывы, якія ён ведае са сваёй яшчэ той агітатарскай савецкай маладосці. Калі злачынствы нацыстаў супраць яўрэяў ідзе параўнанне з ізраільскай палітыкай, тут не тое, што гэта не адпавядае рэчаіснасці таму, што робіць Ізраіль, пры ўсёй крытыкі, якую можна і, напэўна, таксама трэба рабіць у гэтым кантэксце. Праблема заключаецца ў тым, што калі ідуць такія параўнанні, то тым самым вага нацысцкіх злачынстваў яна прыніжаецца. А калі ты абвінавачваеш яўрэйскую дзяржаву фактычна ў тым, што нацысты рабілі супраць яўрэяў, ну ты ўжо гэта тут досыць адкрыта ты ідзеш у антысеміцкі накірунак. Каналу Аль-Арабія гэта спадабалася, зразумела спадабалася, ну як жа інакш. Таму яны гэта і распаўсюджваюць у сваіх сацыяльных сетках. Я бачу, што ў Ізраілі ўжо ёсць рэакцыя на гэтыя заявы Лукашэнкі, ну пакуль досыць стрыманая рэакцыя. Гэта мяне, шчыра кажучы, не здзівіляе гэтая стрыманая рэакцыя, таму што Лукашенко, ну што там, з ім усё вядома. З ім усё вядома, гэта такія заявы робяцца не ў першы раз, бадай і не ў апошні раз. І акрамя таго, ну Лукашенко з пункта гледжання Ізраіля, што б ён там не казаў, гэта не такая важная фігура, гэта не той чалавек, на якога варта звяртаць увагу. Каму можна ў гэтым кантэксце толькі паспачуваць у пэўным сэнсе, гэта амбасадару Беларусі ў Ізраілі Юрыю Ярашевічу. Спадар Ярашевіч апошнім часам быў прызначаны ў мінулым годзе, і ён зрабіў і робіць сур'ёзныя намаганні, каб палепшыць імідж рэжыма Лукашэнкі ў Ізраілі. Ну, калі ён можа, канешне, і далей працаваць у гэтым накірунку, але калі выходзіць Лукашенка і робіць такога кшталту заявы, асабліва ў адносінах да дзяржавы Ізраіль, бо гэта ўспрымаецца ў Ізраілі, нават я наколькі разумею, больш балюча, чым параўнанне, чым тэма Халакосту, то ўсе ягоныя намаганні, ну, ідуць адначасова ў сметніцу. Бо Лукашенко не можа стрымацца і паказвае свой сапраўдны твар. Ну, вось які твар мы бачылі. Спадар Александр,
Глядзіце, за некалькі там напярэдадні лютага 22 года Лукашенко дае інтэрв'ю Салаўёву, дзе разважае на тэму таго, што ну што там гэтая Украіна там супраць нас там з Расіяй 2-3 дні і там не будзе каму ваяваць. Потым пасля лютага 22 года Лукашенко вось гэты мем уже с картами, а я вам сейчас покажу, и если бы мы превентивно, то вот это вот, ну, короче кажу, мы их там мы показали и навучили. Поздней трошечку интервью, уже не памятаю кому, журналисту, чи то китайскому, чи то японскому, чи то яшчэ якому, рассказывая про тое, что калі сёння Зеленскі не подпіша мирное пагадненне с Путиным, то завтра ён будзе подписывать капитуляцию. И вот зараз мы глядим интервью. И Россия уже как бы повинна идти на компромиссы, потому что не все так однозначно, и вообще надо сделать все, чтобы война не перекинулась на территорию Беларуси. А что здарылось? Вот не патлумачце, что вот вы там, як там вы сказали, такі прыткі, такі палітык, что здарылася, куды скокнуў гэты палітык і куды ў палёце пераабуўся, у што? Змяніўся час, змяніўся канал, якому ён дае інтэрв'ю. У гэтым сэнсе Лукашенко ён адаптуецца, там ідзе ў яго адаптацыя да аўдыторыі. Калі да яго падыходзіць расійскі прапагандыст Павел Зарубін, альбо да яго прыязджае Салаўёў, альбо хто там яшчэ можа да яго прыехаць, Кісялёў, Скабеева, уся гэтая сумна вядомая кампанія, калі яны да яго прыязджаюць, Лукашенко адразу уваходзіць у ролю чалавека з расійскай палітычнай сцэны, які выкарыстоўвае расійскія наратывы, які ведае гэтую лексіку. І, дарэчы, добра ведае. Ён же сам колькі разоў прызнаваўся, што ён глядзіць гэтыя прапагандысцкія перадачы, ўсё, што там ёсць. Ён ведае гэтую рыторыку. Ён ведае, на якой мове трэба размаўляць з гэтай расійскай аўдыторыяй. І ён ведае, што павінна падабацца. Таму і быў вось гэты выбрык з наркаманам Зеленскім. Бо ён ведае, што гэта для расійскай аўдыторыі, ёй спадабаецца, пакажу, які я свой. Ну і таксама, напэўна, калі будзе глядзець Владзімир Владзімирович, а, напэўна, перадача Зарубіна ён глядзіць, Владзімиру Владзімировичу таксама падабаецца, што вось я такі жа, як ён. Владимиру Владимировичу падабаецца казаць пра наркамана Зеленскага, ну і я таксама. Дарэчы, што тычыцца вось гэтай гісторыі з яўрэйскім лобі у інтэрв'ю Аль-Арабіі, тут Лукашенко ён не выказаўся пра яўрэйскае паходжанне Зеленскага. Ён так больш-менш элегантна гэтую тэму абышоў, у адрозненне ад Пуціна, які проста ўжо амаль кожным сваім выступе звяртаецца да гэтай яўрэйскай тэмы, напэўна, баліць яму там вельмі. А што тычыцца Лукашенко, ён намякнуў, вось глядзіце, гэта яўрэйскае лобі, яно там адпрацоўваючы інтарэсы Зеленскага, вось яны падманулі. Так што там ён і гэта і закрануў насамрэч. Але калі вярнуцца да сённяшняга інтэрв'ю, яно было ў аналізе сітуацыі ва ўкраіне, калі выкінуць толькі вось гэтыя разважанні пра расійскі адход з Кіева, што там кагосьці падманулі, гэта лухта, канешне, тут пра гэта і размаўляць не варта. Але аналіз сітуацыі на фронце, аналіз украінскіх магчымасцяў, тое, што украінцы могуць сапраўды зрабіць Беларусі досыць балюча, калі што. Тое, што трэба імкнуцца да кампрамісу, тое, што Расія не дасягае сваіх мэтаў. Гэта банальна і гэта агульна вядома. Але калі гэта гучыць ад Лукашэнкі, гэта хутчэй нетыпова, бо ўсё ж такі ён вядомы як чалавек, які паўтарае расійскія наратывы звычайна. Але тут важны кантэкст. Гэта інтэрв'ю сусветна вядомаму і сапраўды важнаму СМІ. Канал Аль-Арабія, ён сур'ёзны канал, ён уплывовы канал, што тычыцца і Блізкага ўсходу, і не толькі. Ён быў створаны як свайго кшталту альтэрнатыва Аль-Джазіры. Сёння яго кантралююць саудаўцы, то бок гэта адзін з важных рупараў саудаўскай прапаганды. І Лукашенко зразумеў, з кім ён размаўляе і кім ён сябе хоча паказаць. Ён зразумеў, што гэта для яго свайго кшталту акенца ў свет. Вось глядзіце, які ён там ёсць.
сваімі магчымасцямі, такі разумны, такі інтэлігентны, ну інтэлігентны у сэнсе валодаючы інфармацыі, у яго шмат інсайдаў, што ён і з гэтымі размаўляе, і з гэтымі размаўляе, і дае такі глыбокі аналіз знешняй палітыкі, і ён усё ведае, у яго ёсць сваё меркаванне пра Іран, і у яго ёсць асаблівая інфармацыя пра тое, што там адбываецца. Ён размаўляе з Владимиром Путиным, ну хаця вось гэта, прычым так вельмі адкрыта і шчыра размаўляе з Пуціним. Калі ўзяць гэтую гісторыю з яўрэйскім лобі і Ватыканам, якое у Пуціна падманула, ну ад каго Лукашенко можа гэта ведаць, калі не ад Пуціна самога. І калі ты вось так размаўляеш, вось так сябе паказваеш, прапануеш сябе, як у якасці такого ведаючага, разумнага, рэалістычнага палітыка, ну вось гэта той вобраз, якім он адгуляў гэтае інтэрв'ю. Яму было важна паказаць, што ён не нейкі там расійскі прапагандыст, які нясе там звычайную расійскую прапагандысцкую лухту. Не, яму трэба было паказаць сябе сур'ёзным, разважаным, узважаным, вопытным, цікавым палітыкам. І вось таму і былі тыя разважанні, якія мы пабачылі. Але калі вось узяць гэты момант, дзе ён нібыта кажа, што ён гатовы папрасіць прабачэння ў Зеленскага за вот, я так разумею, тыя словы про тое, што ну курнуў, кальнуўся там і нясе там разную пургу про 500 цэлей і пагрозы розныя. То бок гэта, на ваш погляд, з таго вот гэта тое, што ён хацеў паказаць, іграў на публіку гэтага тэлеканала, маўляў, паказаць, што ну вот я магу прымаць свае памылкі, прызнаваць іх і прабачацца умею. Ці сапраўды как бы так дзеда запалохалі конкретно і не толькі словы, але і дзеянні Зеленскага і адпаведна ВСУ, ці што за гэтым стаіць? Ці гэта просто как бы і верыць нават нельга, тому что гэта у звычайнай такой лукашэнкаўскім стылі подмануть, нахлусить и ляпнуть что-нибудь будет много интересного, но что-то так интересного за 30 годов ничего так и по вынику не доведаліся, як гэтых картаў так и не побачили. То бок что гэта на ваш погляд? А я думаю, что все гэтыя аспекты адыгралі пэўную ролю. Ну, па-першае, Лукашенко ж ён за сітуацыю ва ўкраіне назірае. І ён ведае і бачыць, што рашучасці украінскаму кіраўніцтву не займаць. Калі яны наносяць тыя удары па тэрыторыі Расіі, якія яны наносяць, то тое, што ўявіць сябе, што ўсе гэтыя пагрозы, з майго пункта гледжання, перш за ўсё, гэта, канешне, элемент інфармацыйнай вайны, гэта і пагрозы Мадзяра, і пагрозы Зяленскага, гэта ўсё пагрозы, але ўявіць сябе, што нешта з гэтага можа стаць рэчаіснасцю. Адна справа, калі там пагражае такі, як Лукашенко, ну, вось я просто прывяду аналогію, як калі Лукашенко пагражае ядернай зброі, за гэтым можна пасачыць, ну і з усмешкай паназіраць, бо ты ведаеш, што такі як Лукашенко ніякага доступу насамрэч да ядернай зброі не мае, ніякіх рашэнняў у гэтай сувязі не прымае. Таму ў гэтай сувязі ты можаш просто назіраць за гэтым так, абсалютна спакойна. А калі пагражаюць усё ж такі такія людзі, як Зяленскі, Мадзяр, альбо Буданаў, ці іншыя, хаця мне падаецца, такіх прамых падгрозаў ад Буданова не было, але просто я ў касці прыклад тыя, якія не толькі на словах, але і на справе пацвярджаюць, што яны могуць нешта такое зрабіць, хочаш не хочаш, будзеш успрымаць усур'ёз. І Лукашенко, напэўна, гэта як бы ён там не паказваў, ён гэта ўспрымае як рэальную пагрозу. І калі ты успрымаеш гэта як рэальную пагрозу, а можа сапраўды сыходзіць з таго, што там у украінскім кіраўніцтве там нейкія наркаманы і іншыя знаходзяцца, вось калі ты іх абразіў, а хто яго ведае, вось ты іх абразіў, а можа яны сапраўды нешта такое зробяць. Так лепш там усё ж таки падстрахавацца і сказаць, ну вы разумееце, я гэта не так зусім было. Не трэба ўжо. Ну вось на ўсялякі выпадак. Не тое, што ён гэта не шчыра было зроблена. Калі б перада мной хтосьці пачаў бы так выбачацца, як выбачаецца Лукашенко, я б сказаў бы, да пабачэння, я такія выбачэнні не прымаю. Гэта не тое, калі ты хочаш попросить прабачэння, ты ведаеш, як гэта зрабіць і по форме, і по зместу. Тое, што зрабіў Лукашенко, гэта гучала примерно, ну ты это того, ну не трэба. Ну гэта гучала як у анекдоце про Вовочку. Мар'я Івановна не дура, ну выбачайце, да?
Ну выбачайце, вось прыклада так это гучала на ўсялякі выпадак там шчырасці не было, хаця спроба з пункту, і гэта ўкладвалася, але гэтае прабачэнне, так званае прабачэнне, яно ўкладвалася у кантэкст гэтага інтэрв'ю, бо там Лукашенко не як нейкі там хлопец, які прапаганду прасоўвае, выглядаць жадаў, а як той, хто сур'ёзны палітык, які разважае, і он такі упэўнены, у яго узважаныя ацэнкі. Ну і калі у яго ёсць амбіцыі адыграць сур'ёзную ролю, альбо прынамсі паспрабаваць адыграць пэўную ролю ў нейкіх мірных перамовах і паказаць сябе так у якасці больш-менш нейтральнай фігуры, ну тады абразы гучаць не вельмі добра. Тут успрынята было па-разнаму. Я бачыў сапраўды гэтыя нават некаторыя заходнія публікацыі, дзе так было вынесена ў загаловак, што Лукашенко там перажывае альбо попрасіў прабачэння у Зеленскага. Думаю, што украінскаму боку гэта нават у такой форме яны для сябе гэта адзначылі. Ну каб там грунтоўна змянілася стаўленне да Лукашэнкі, я думаю, яны вывучылі і дакладна ведаюць, што гэты чалавек і што насамрэч значаць ягоныя словы. Сёння было інтэрв'ю Аль-Арабія, і Лукашенко там пра нейкі нават прабачэнне казаў. Заўтра у яго з'явіцца Салаўёў, Кісельёў альбо Павел Зарубін, і там будзе працяг гісторыі пра наркаманаў. Дарэчы, вось вы кажаце пра яўрэйскае лобі, пра вот спрытнага палітыка Лукашэнку, а вот самае лобі ведае, дзе знаходзіцца, і сама, можа быць, з'яўляецца часткай гэтага лобі, і самая спрытная гэта Ганна Канапацкая. Яна не толькі от з габрэямі, дзе там у Нью-Йорку, дзе там раёне Нью-Йорка здолела сустрэцца на вышэйшым узроўні, ну таке раённым, але па яе словах, учора яна адзначыла ў сябе ў допісе, гэта яна арганізавала званок Макрона Лукашэнку. Вот так вот, а вы кажаце пра яўрэйскае лобі. Тут канапацкае лобі вон як працуе. Але пра званок Макрона. Тут ёсць меркаванне, што менавіта гэты званок і гэтыя кантакты, ну, дадатак да кантактаў з амерыканцамі, і выклікалі прыезд Лаўрова ў Мінск, дзе ён там пачаў сярод іншага казаць, што ёсць тут пэўныя сілы, якія ставяць палкі ў колы нашага вот сумеснага праекту і нашаму сяброўству беларуска-расійскаму. Што вы думаеце пра гэты прыезд Лаўрова, яго словы і ўвогуле столькі ж тэлефанаванняў, сустрэчаў, што яшчэ там Лаўров, што не дагаварылі? У пэўным сэнсе візіт Лаўрова ён быў такім, калі выкарыстоўваць у пэўным сэнсе можа спартыўна, нават медыцынскую тэрміналогію, ён быў кантрольны ў тым сэнсе, што гэта старая савецкая традыцыя, вельмі добра Лаўрову знаёмая. Папярэднікі Лаўрова, ну іх было насамрэч у Савецкім Саюзе не так шмат, я маю на ўвазе перш за ўсё Андрэя Грамыка. Андрэй Грамыка ў савецкія часы ён сапраўды рэгулярна выязджаў па краінах-сатэлітах, па краінах сацыялістычных, альбо прыязджалі да яго міністры замежных спраў сацыялістычных краінаў. Гэта быў абмен меркаваннямі, але гэта было яшчэ, ім казалі, што вось як трэба разглядаць падзеі. Вось такі погляд Масквы, погляд Крамля на падзеі, каб яны там, не ведаю, ва ўсходнім Берліне, Варшаве, Будапешце, Сафіі, Празе, каб яны там разумелі. Вось так трэба разглядаць гэтыя падзеі. Зараз зона ўплыву Расіі, яна звузілася фактычна толькі да Беларусі. Калі параўноўваць з камуністычнымі часамі, то статус Беларусі, ён, хаця я думаю, што нават Беларусь, конечно, сённяшняя куды больш залежная ад Масквы, чым гэта прынамсі было ў выпадку нават Балгарыі альбо Венгрыі ў сацыялістычныя часы. Але традыцыя ў пэўным сэнсе працягваецца. Лаўроў едзе, ён бывае раз-пораз у Беларусі, тут можам сказаць, ну навошта гэта ўвогуле? Ну, знешняй палітыкі ўжо ўсё ж зразумела, што там ідзе поўная каардынацыя. Не, на ўсялякі выпадак прыехаць, паразмаўляць з Лукашэнкам, патлумачыць яму. І тут Лукашенко ўжо дае пэўныя сігналы. І наколькі я вось проста імкнуся зразумець, што адчувае, напрыклад, той жа Максім Рыжанкоў, які там сядзіць. Чалавек у досыць маладым палітычным узросце. Які-ніякі палітычны вопыт і вопыт дыпламатычны
прысутнічае, адпаведная адукацыя прысутнічае, так ці інакш міністр замежных справаў незалежнай еўрапейскай дзяржавы. І вось тут прыязджае Лаўроў, які сядзіць насупраць Лукашэнкі, прычым сядзіць вальяжна і сядзіць так, як чалавек роўны па статусе Лукашэнку. І што робіць Лукашенко? І тут Лукашенко пачынае: ваш дыпламатычны вопыт карысны, з вами трэба параіцца, я ведаю, што вы з маім міністрам там размаўляеце, іншае. Што адчувае насамрэч Ражанкоў у гэты момант? У гэты момант да Лукашэнкі прыехаў чалавек, які сапраўды закладвае прынцыпы беларускай знешняй палітыкі, з якім прынамсі ўсё гэта каардынуюць, які вырашае, у якім напрамку могуць рухацца, у якім не, які дае парады. А гэта расійскі міністр замежных справаў. І тое, што Лукашенко разумее, што Расіі ягоныя магчымыя контакты з еўрапейцамі альбо ягоныя контакты з амерыканцамі не вельмі падабаюцца, яны гэтага не хаваюць. У іх гэта адразу інстынкты пачынаюць працаваць. Яны дзейнічаюць нерацыянальна. Калі б яны рацыянальна падышлі да гэтай сітуацыі, там жа відавочна, што ў Лукашэнкі вельмі абмежаваныя магчымасці, што калі нават ён бы пажадаў, не зможа такі, як Лукашенко, збегчы на захад. Але калі яны чуюць, там бачаць нейкія контакты, у іх адразу пачынаецца пэўная паніка, можа гэта перабольшванне, но трэба нешта рабіць з гэтым, трэба накіраваць гэта ў патрэбным накірунку. Вось таму Лаўроў і з'явіўся, каб патлумачыць Лукашэнку, у якім накірунку ён можа ісці, у якім не можа, і дзе ягоныя чырвоныя рысы. Магчыма, што з гэтым быў звязаны гэты візіт. Так, і асабліва цікава, што гэта магчыма акурат такі ў тым ліку і напярэдадні ўжо ў чарговы раз анансаванага прыезду Коўла ў Мінск, бо ён жа вось таксама, адказваючы ў соцсетках на пытанне, сказаў, што калі вы прыедзеце наступны раз у Мінск, сказаў хутка. То бок, чакаем, што хутка, і ў дадзеным выпадку гэта можа быць звязана, у тым ліку не наўпроста і не толькі з-за, але ў тым ліку. І чаго чакаць ад гэтага візіта, калі новыя вось чырвоныя лініі ці старыя, адноўленыя зараз Лаўровым для Лукашэнкі? Спецыяльна, думаю, не. Думаю, што хутчэй выглядала гэта ўсё так, на ўзроўні Пуціна, там Лаўроў вось з'ездзі туды і патлумач Лукашэнку там сённяшнюю сітуацыю, каб ён разумеў, што там і як выглядае. Вось. Яны вельмі уважліва сочаць за ўсім тым, што ёсць у адносінах паміж Беларусю і заходнімі краінамі. Вельмі уважліва. І тут ізноў жа, я мяркую, Лаўроў карыстаецца і савецкім вопытам, бо і ў савецкія часы былі шэраг сацыялістычных краінаў, якія праяўлялі пэўную незалежнасць у сваіх паводзінах, у сваёй знешняй палітыкі. І ў гэтых, калі Масква бачыла, што ей нешта не падабаецца, зусім не падабаецца, яны ўмешваліся элегантна, альбо ўмешваліся груба. Так што ўсе гэтыя моманты яны прысутнічалі. Ім галоўнае было б, каб сітуацыя не выходзіла з-пад іх контроля, каб усё было ў іх пад контролем. І гэтым разам, напэўна, Расія зараз у гэтым дыялогу, які ёсць паміж Мінскам і заходнімі краінамі, яна знаходзіцца ў той пазіцыі, калі у яе ў руцэ знаходзіцца стоп-кран. На той момант, калі сітуацыя будзе выходзіць пад кантролю з іх пункта гледжання, альбо будзе ісці не ў патрэбным накірунку, альбо можа той жа Лукашенко праявіць нейкую звыш самастойнасць, гэта, я думаю, не будзе гэтага, але на ўсялякі выпадак. Калі што, дык адразу ўмяшацца, бо яны вельмі баяцца, што страціць кантроль над сітуацыяй. І тым больш, што дынаміка на дадзены момант, яна адмоўная. Не ў Беларусі. У Беларусі з дынамікай там усё нармальна, я думаю, што ўсё пад іх кантролем. А вось калі ўзяць тую ж Арменію, вось там яны сапраўды кантроль над сітуацыяй страцілі. І там ідуць падзеі не ў іх інтарэсах і не так, як яны сябе жадалі і уяўлялі. І на завяршэнне, спадар Александр, я разумею, што сказаць на гэтую тэму пакуль што шмат немагчыма, таму што следства працягваецца. Я пра забойства расійскага мастака-карыкатурыста ў Польшчы ў Белападляску.
затрыманыя два беларуса, іх наўпрост не вінавацяць у забойстве, але высвятляюць іх датычнасць да ўсёй гэтай злачыннай сітуацыі. Тым не менш, выглядае гэта ўсё безумоўна на замоўнае забойство. Некалькі стрэлаў зблізку плюс кантрольны стрэл і гэтак далей. Ну і чалавек усё ж таки адзначыўся сваёй пазіцыяй як антыпуцінскай, антылукашэнкаўскай, так і чалавека, які канкрэтна падтрымліваў Украіну і матэрыяльна падтрымліваў ВСУ. Што вам бачыцца, якія небяспекі ва ўсёй гэтай сітуацыі? Ну, тут, конечно, трэба пачакаць, да якой высновы прыйдзе следства, кому будуць высунуты абвінавачанні, наколькі гэта можа сапраўды справа ісці пра замову і ад каго гэта замова пайшла. Калі сыходзіць з палітычнай версіі, то, канешне, гэты сігнал, які яшчэ раз паказвае, у якія часы мы жывем, наколькі гэта небяспечна для ўсіх, небяспечныя часы для ўсіх тых, хто займаецца палітычным актывізмам. Іншая справа, калі сапраўды высветліцца нейкая датычнасць уладаў у Мінску альбо ў Маскве да гэтага забойства. Калі гэта так, калі вось гэта зможа следства рэканструяваць і даказаць, калі ўвогуле будзе высунута такая версія, то, канешне, гэтая справа будзе мець палітычныя наступствы. Паколькі я зараз бачу, польскі бок вядзе сябе вельмі асцярожна, потому что узнікае менавіта гэтае пытанне наступстваў. Калі ты прыходзіш да высновы, што гэта палітычнае забойство, палітычна матываванае і, магчыма, замова прыйшла з іншай краіны, ты павінен адпаведна палітычна дзейнічаць. То бок, калі гэта высветліцца, насамрэч высветліцца, я думаю, што гэта гісторыя можа мець вельмі сур'ёзныя наступствы палітычныя, як у адносінах паміж Мінскам і Варшавай, калі гэта сапраўды грамадзяне Беларусі, і калі можа быць нейкая датычнасць з Беларусі да гэтага. Ну і таксама гэта, конечно, паўплывае на стасункі паміж Польшай і Расіяй, у тым выпадку, калі да гэтага датычна Расія. Так што мы маем справу, якая будзе хутчэй, калі сапраўды там будзе гэтая палітычная кампанента, калі гэта палітычнае забойство, то будуць адпаведныя палітычныя наступствы, я ў гэтым упэўнены. Але тут я б, канешне, пачакаў бы вынікаў і даведаемся, што там насамрэч адбылося ў гэтым трагічным выпадку. Дзякуй вялікі. На сёння мы развітваемся са спадаром Александром. Нагадаю, што у нас у эфіры у рэгулярным нашым стрыме быў палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фридман. Подписывайтеся на яго YouTube канал «Адкажам за свет» і яго телеграм-канал. Спасылачкі ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыма. Безумоўна, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і заставайцеся з намі. Мы працягваем сваю працу. Дзякуй яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.